Добрый вечер, шановное спадарства, з вами Ярослав Стешик. 16 снежня беларусы не столькі рыхтуюцца да святаў, як спрабуюць перамагчы ўвесь гэты рэпрэсіўны апарат ды выжыць пад навалаю беззаконня. А Белсат працягвае паказваць, што адбываецца. Long live Europe. Long live Беларусь. Жыве Беларусь! За свабоду думкі. Без вольной Беларуси не будет вольной Европы. С такими словами Светлана Тихановская приняла узнагароды имя Андрея Сахарова, узнагароду усёй беларускай дэмакратычнай апозіцыі. Але чаму трэці пакет санкцыяў аказаўся слабым? Это, в принципе, плохой сигнал со стороны Евросоюза, что мы еще все-таки играем некоторые игры или некоторые из нас пытаются играть игры с режимом Лукашенко. Меня за руки, за ноги потащили в бус. Штраф за бел-червоно-белый шалик. 800 дней, это мне надо 2 месяца не пить, не есть. 2 месяца. Добрая навіна. У рэзідэнцыі Еўрапейскага парламенту ў Брусэлі ўручылі прэмію імя Андрэя Сахарова за свабоду думкі. Галоўную ўзнагароду еўразвязу ў галіне правоў чалавека сёлета атрымала дэмакратычная супольнасць Беларусі. З месца падзеяў Аліна Коўшык. Без вольной Беларуси не будет вольной Европы. С такими словами Светлана Тихановская приняла узнагароды имя Андрея Сахарова, узнагароду усёй беларускай дэмакратычнай апозіцыі. І сёння у Брусэлі сапраўды беларускі дзень. Гэты дзень быў прысвечаны не толькі праблемам, але і святкаванню прагі да вольнасці, дэмакратыі нашай краіны. У самым галоўным месцы, ў сэрцы Еўрапарламенту прайшло ўручэнне гэтай важнай узнагароды. Сёлета ў трэці раз яе атрымалі беларусы. Першымі была Беларуская асацыяцыя журналістаў, потым быў Александр Меленкевич, а сёння ўся дэмакратычная беларуская апозіцыя. І гэта азначае, што ўвесь свет, Еўропа, глядзіць на Беларусь, захапляецца і памятае про нас. Этой награды достоин каждый белорус, потому что каждый сейчас борется с диктатурой, каждый сейчас борется с режимом в той мере, в какой он или она может. И эта награда означает признание всем миром белорусов в их стремлении бороться за демократическое будущее. Гэта перамога беларускага народа у гэтым годзе надлюстроўваецца менавіта ў гэтай прэміі, бо тыя дэмакратычныя каштоўнасці, які ўжо ёсць у еўрапейскім звязе, мы да іх таксама ідзем, і для нас прызнанне ролі усіх тых людзей, якія узнагароджаны, і роля коордынацыйнай рады, яна вельмі такая высокая. Мы вельмі ўдзячны і Еўрапейскаму парламенту за такую узнагароду для ўсіх нас. Наш выбітны праваабаронца Алесь Беляцкі запрапанаваў, каб не толькі сённяшні дзень быў беларускім, каб увесь 2021 год тут у Еўропе, в аб'яднанай Еўропе, быў годам Беларусі. Яшчэ такая цікавостка, што зараз Еўрапейскі парламент амаль не працуе з-за ковіду, тут усё удалённа, але менавіта для нас, для беларусаў, яго як бы адчынілі наноў, адпалілі, уключылі ўсе ліхтары і святло, каб паказаць всяму свету і надаць больш увагі беларускаму пытанню. І, дарэчы, сёння упершыню беларуская мова гучала ў перакладах у Еўрапейскім парламенце. А таму вельмі спадзяемся, што за гэтымі вельмі прыгожымі і сімвалічнымі чынамі, за гэтай узнагародай пойдуць таксама канкрэтныя крокі. Санкцыі і ціск на рэжым Александра Лукашэнкі. Аліна Коўшык, Белсат, Брусэль. Сёння ж еўразвяз ухваліў трэці пакет санкцыяў адносна чыноўнікаў і сілавікоў, верных Александру Лукашэнку, а таксама супраць цэлых структураў. У чорны спіс трапілі яшчэ 29 асобаў і 7 прадпрыемстваў. Імёны і назвы абвесцяць заўтра, але прыхільнікі санкцыяў як інструменту ціску на дыктатуру назвалі пакет непрапорцыйным адносна дзясяткаў тысяч арыштаваных, 150 палітзняволеных і прынамсі 10 забітых у сувязі з пратэстамі беларусаў.
Чаму санкцыі такія, як бачым, Юлія Цельпук. Сотні тонаў рыбы для кампаніі «Санта-Брэмар» будуць пастаўляцца з Ісландыі, як пастаўляліся і раней. Гаспадарчых санкцыяў супраць кампаніі «Еўразвяз» не ўвёў, хаця першапачаткова гэты селядзец у санкцыйных спісах быў. Блізкі да Александра Лукашэнкі бізнесовец, уласнік «Санта-Брэмар» Александр Машэнскі ў каментары нашай Ніве пацвердзіў, што прыклаў намаганні, каб не трапіць пад абмежаванні. У тых, хто складае гэтыя спісы, ёсць пэўныя крытэрыі ўключэння. Напэўна, карэктна ставіць пытанне аб тым, ці адпавядае «Санта-Брэмар» гэтым крытэрам. Можа, мы расстрэльвалі дэманстрантаў, можа, мы кашалькі ў тэрміналогіі аўтараў. Я не думаю. 7 кампаніям дзейнай улады не ўдалося абмінуць гаспадарчых абмежаванняў Еўразвязу. Санкцыйныя спісы рыхтаваліся еўрапейскімі службамі, беларускія дзеячы адно падзяліліся профільную інфармацыяй. Сузаснавальніца беларускага вольнага тэатру цвердзіць, што рэжым у стане таемна плаціць еўрапейскім лабістам за вывядзенне з-пад санкцыяў гаманцоў Лукашэнкі. Какие причины? Ну, Латвия вам, например, скажет, у нас бизнес остановится. Германия скажет, у нас бизнес остановится, потому что у нас старые отношения с русским бизнесом, который тоже финансирует Лукашенко. Спіс вінаватых у рэпрэсаванні палітыкаў, сілавікоў, суддзяў згодна з персанальнымі санкцыямі Еўразвязу не дацягвае да сотні асобаў. 29 з іх дадалося сёння. Лідарка дэмакратычнай апазіцыі пракаментавала. У нас в стране эскалация насилия. Людей все так же сажают, людей все так же пытают в тюрьмах. Люди чувствуют себя небезопасно уже в своих квартирах, дворах. И небезопасно ходить, говорить, уже скоро станет небезопасно дышать. Поэтому мы настаиваем, конечно же, на следующем пакете санкций, конечно же, потому что это даже несерьезно. Пятрас Аўштравічус, дэпутат Еўрапарламенту з Літвы, якая разам з Польшчаю прасоўвае санкцыі наймацней, таксама расчараваўся. Это, в принципе, плохой сигнал со стороны Евросоюза, что мы еще все-таки играем некоторые игры или некоторые из нас пытаются играть игры с режимом Лукашенко. Грамадзянская супольнасць, нягледзячы на тое, што пацерпіць сама, просіць Еўропу дзеяць рашуча супраць прадпрыемстваў, якія фінансуюць Лукашэнку. Ёсць чыннікі, якія тармозяць прыняцце сур'ёзных рашэнняў, кажа палітолог. Еўрапейскія краіны асцерагаюцца, што вельмі моцныя санкцыі, эканамічныя асабліва, могуць не прывесці не да таго, што зрынецца рэжым беларускі існы, а да таго, што гэты рэжым пойдзе на больш цесную інтэграцыю з Расіяй. Да прыкладу, адключэнне Беларусі ад сістэмы SWIFT, пра якое просіць каманда Святланы Ціханаўскай, у выніку дасць падключэнне Беларусі да расійскіх плацёжных механізмаў і гэтак далей. Еўропа ідзе названыя палітыкамі і палітолагамі сімвалічныя візавыя абмежаванні, а найбольш эфектыўнымі былі б секторальные санкции, да, там заборона увогуле там на неких целых секторов экономики покуплять продукцию. Вот. Ну, але это болючий удар и по белорусскому громадству, и по простым людям. З досвіду палітолага такія санкцыі крайняя захада, на якую Еўразвяз пакуль не пойдзе. Мацнейшага ціску на спонсараў дзейнага палітычнага рэжыму, у тым ліку расейцаў, аналітыкі чакаюць ад ЗША адно акт аб дэмакратыі, правах чалавека і суверэнітэце, які даў бы прэзідэнту паўнамоцтвы на прыняцце рашэнняў, маюць ухваліць яшчэ Сенат і сам прэзідэнт ужо ў наступным годзе. Юлія Цельпук, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву. Спадарства, варта нагадаць, за што Еўразвяз ды іншыя краіны уводзяць санкцыі супраць Александра Лукашэнкі ды верных яму чыноўнікаў. Амаль кожны дзень беларускія суды выносяць крымінальныя выракі, звязаныя з палітычнымі поглядамі абвінавачаных. Сёння суддзя Сняжана Кіндзеева пасадзіла на 2 гады ў турму мастака Уладзіслава Макавецкага. За палітычнымі рэпрэсіямі сачыла Діяна Радкевіч. 2 гады пазбаўлення волі атрымаў сёння мастак-разбяр Уладзіслаў Макавецкі з Віцебску. Паводле абвінавачвання 6 верасня на маршы ў Віцебску хлопец нібы замахнуўся на міліцыянта гумовую дубінкаю, падабранай зямлі. Моему сыну 27 лет, и за все эти годы он ни разу не подрался. Он очень спокойный, рассудительный, немногословный. Вот. И я всем мамам желаю таких детей. Он беспроблемный ребенок был. Уладзіслаў не прызнаў сваёй віны. Пад вартаю яго трымалі 3 месяцы. За это получить
извините меня, 2 года лишения свободы, это можно, наверное, только в Беларуси и в Северной Корее. Год пазбаўлення волі прысудзілі актывісту з Гомлі Алексею Романову, у якога анкалогія. 28 ліпеня на пікеце ў Хойніках мужчына негатыўна выказаўся пра Лукашэнку, пасля чаго распачалі крымінальную справу. Ну что, посмотрим, какой сегодня будет суд. Александр Шарабайка з Глыбокага ўжо адседзеў 17 сотняў за ўдзел у пратэсце непадпарадкавання міліцыянту, але перад гэтым паспеў падаць скаргу ў Віцебскі абласны суд. Сёння на паўторным разглядзе справы ранейшую пастанову пакінулі без зменаў. Дали мне 17 суток по этому поводу. Вот. То есть дали без всяких оснований, не учитывая вообще никаких ни видеозаписей. То есть, полный бред. Адразу пасля суда ў фае Александра затрымалі. Як бы ты не казаў, усё злеплена, сфабрыкована. 3 гадзіны ў следчым камітэце правёў сёння старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец, які праходзіць сведкам у крымінальнай справе аб закліках да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. З яго ўзялі падпіску аб неразгалошванні. Раніцаю на акрэсці выпускнога рэдактара онлайнеру Мікалая Градзюшку сустрэла ягоная сям'я. Журналіста затрымалі 13 снежня, сёння далі штраф 810 рублёў за нібыта ўдзел у пратэсце. Беларускіх журналістаў падтрымалі сёння расійскія тэлевядоўцы Ксенія Собчак, Владимир Познер і Мікалай Сванідзе. Александр Григорьевич, журналистам не место в автозаке и на нарах, особенно если эти журналисты женщины. Преследуя их, сажая за решетку, вы демонстрируете не силу, а слабость. За кратамі застаюцца нашыя калегі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова і Кацярына Барасевіч. Журналістак прызналі палітзняволенымі. Яшчэ амаль тыдзень правядзе за кратамі Іван Куракевіч, аператар-фрылансер. Яго затрымалі падчас маршу пенсіянераў 8 снежня. Діяна Радкевіч, Белсад. Працягваюцца адміністратыўныя суды супраць грамадзянаў, затрыманых на маршы пенсіянераў. Гэта больш за 100 беларусаў сталага веку. Не ўсе маюць годныя пенсіі, але суддзяў гэта не спыняе. Людзі ў мантыях прысуджаюць максімальныя штрафы, але на пазняк працягне. Усіх затрыманых на панядзелкавай акцыі пенсіянераў вызвалілі. Пратаколы былі складзеныя ледзь не на кожнага другога удзельніка. Бальшыню адпусцілі пасля складання пратаколу. Некаторых толькі пасля ночы на Акрэсціна і ўжо са штрафамі. Всем, значит, остальным дали по 30 базовых. 40 базовых у меня за один протокол и 20 базовых за второй. То есть я получила 60 базовых штрафов. И плюс еще 25, которые у меня были на с 20 числа. У Тацяны штрафаў ужо на 2300 рублёў. Гэта 6 ейных пенсіяў. Ніякіх зніжак за век і памер пенсіяў суддзі не робяць, штрафуюць на поўную. Астатніх суды яшчэ чакаюць. Святлану затрымалі пасля маршу людзей з неабмежаванымі магчымасцямі. Меня, они бусик, на пол бросили, бусики. А у меня куртка, маска, шляпа, и все это мне на лицо. И я задыхаюсь. И, чувствую, что асфиксия у меня начинается. У РУС прычапіліся да дзіцячага шаліка ўнучкі. Міліцыянты разгледзелі ў ім пратэставую сімволіку. Пры затрыманні ў яе забралі ўсё, што знайшлі. Тэлефон і 80 рублёў у кішэні. Не пакінулі нават на талончык, каб яна магла дадому даехаць. Маўляў, вернуць, калі заплоціць штраф 810 рублёў. На каком вообще основании? Вот это 809, это мне надо 2 месяца не пить, не есть. 2 месяца. Пойду с протянутой рукой, чтобы там внук помог, там дочка. Усё жыццё жанчына адпрацавала ў навукова-даследчым інстытуце. Пенсія 470 рублёў. Пакуль пенсіянерка падала хадайніцтва, каб ёй растлумачылі, на якой падставе ёй прызначылі штраф гэткага памеру. А вось у спадарыні Людмілы штрафу назбіралася ўжо на 1600 рублёў. Жанчына мае інваліднасць другой непрацоўнай групы. Першы штраф далі за тое, што замінала амапалцу затрымліваць дзяўчыну. И переключились они вчетвером на меня за руки, за ноги потащили в бус. Но, слава богу, девочка освободилась. Да. Спасла девочку. Хоть мне дали 10 базовых величин, я о своем поступке не жалею, я поступила точно так же. Хоть тогда это было спонтанно, а теперь бы я сделала это умышленно. На штраф далі растэрмінавання на паўгода. Сплочвае па 45 рублёў на месяц. Пасля маршу інвалідаў чарговае пакаранне. Калі і тут дадуць растэрмінавання, то будзе на месяц на 2 штрафы аддаваць 270 рублёў са сваіх 440 пенсійных. Просто в душе у меня все кипит. И я не жалею, что я хожу, я и ходить буду, и на каждом суде об этом говорю.
Родные обяцаюць дапамагчы. Частку сумы сабралі салідарныя беларусы праз чаты. Бо адмысловых фондаў дапамогі няма, а байсол з усімі не спраўляецца. Если есть возможность, там вот вы видите, что пенсионеру там кто-нибудь видит, ну подойдите, предложите тоже сами помощь. Ну это что же вот не возбраняется. Цяпер спадарыні Тацяне вядома пра 65 асуджаных пенсіянераў падчас акцыяў. Да іх можа дадацца і яшчэ сотня апошніх затрыманых. Сумнае лідарства трымае 63гадовая Алена Гнаук. Берасцейка мае 6 штрафаў звыш як на 3000 рублёў. Алена Пазняк, Белсат. Яшчэ адзін легальны спосаб супраціву рэпрэсіям, які выкарыстоўваюць беларусы, юрыдычны. Студэнты, адлічаныя за акцыі салідарнасці ды забастоўкі, звярнуліся з пазовамі ў суд і патрабуюць прызнаць рэпрэсіўныя дзеянні рэктарату незаконнымі, а таксама прымусіць адміністрацыю універсітэтаў агучыць, ці насамрэч ВНУ па-за палітыкаю. Хрысціна Чарняўская. Пра сваё адлічэнне Марына, студэнтка 4-го курсу факультэту культуралогіі і сацыяльна-культурнай дзейнасці Беларускага дзяржаўнага універсітэту культуры і мастацтваў даведалася выпадкова. 27 кастрычніка ў яе перастаў спрацоўваць пропуск. Лёс дзяўчыны раздзялілі яшчэ 17 студэнтаў універсітэту. Свайго рашэння адміністрацыя вышэйшай навучальнай установы не патлумачыла. С приказом даже не ознакомили. Предоставили только выписку из приказа, где указано, что мы отчислены за грубое нарушение правил внутреннего распорядка. Вот. И в ответе на просьбу предоставления всех материалов, касающихся дела, там указано, что они не могут нас ознакомить с приказом, так как указаны другие отчисленные. У списах на адлічэнне апынулася і Маргарыта, аднагрупніца Марыны, хаця абедзве дзяўчыны дагэтуль не мелі заўваг ды папярэджанняў ні ў навучанні, ні за дысцыпліну. Ничего до этого не было. Более того, в этом году я получила скидку на обучение и ничего не пропускала. В принципе, были научные работы. И когда тебя отчисляют за то, что ты, грубо говоря, пропустил 40 минут пары, с которой ты отпросился, это максимально странно. Студэнты звярнуліся з калектыўным пазовам у суд. Першае паседжанне для азнаямлення са справаю сёння прайшло ў судзе Кастрычніцкага раёну Менску. Прадстаўнікі універсітэту прызналі, што прычынай адлічэння стаў удзел студэнтаў 26 кастрычніка ў несанкцыянаваным мерапрыемстве. У нас забастовка. Гэтым самым яны груба парушылі ўнутраны распарадак ды праявілі непавагу да адміністрацыі навучальнай установы, мяркуе кіраўніцтва ВНУ. Аднак, як зазначае адвакат Сергей Зікрацкі, у кодексе аб адукацыі такая жорсткая мера спагнання, як адлічэнне, прадугледжваецца пры сістэматычным неаднаразовым парушэнні. Позиция университета была такая, что кроме кодекса об адукации мы еще по аналогии применили працоўны кодекс, які мае магчымасць применять такую меру дисциплинарного спагнання, як звальненне за аднакратнае парушэнне. Але у нас прямо забаронена законодаўствам аналогію прымяняць да мераў адказнасці. Гэта не адзінкавы выпадак, калі адлічаныя звяртаюцца ў суды. Гэтак учора у суде Савецкага раёну сталіцы разгледзелі справы былых студэнтаў Беларускага нацыянальнага тэхнічнага універсітэту Уладзіміра Далецкага і Антона Янецкага. Есть кодекс об образовании, который неоднократно уже наш университет этим отчислением нарушил. Много прошло нарушений по процедуре, точно так же и по оформлению документов. Грубо говоря, именно нарушений с отчислением выше крыши их очень много. И БНТУ, наш университет, администрация нашего университета на это все начхала. То есть, если ты как-то выступаешь против или могут показаться для руководство университета, что ты какой-то не такой, то есть поддерживаешь другую сторону, то есть хочешь какие-то перемены и так далее, то на себя будет давление, так как ты не подходишь по той характеристике для них нормального студента. На думку прадстаўніцы свабоднага правзвязу беларускага Марыі Тарадзецкай, якая рэпрэзентуе інтарэсы студэнтаў, рашэнні аб адлічэнні маюць выключна палітычныя падставы. Появилась такая бумага, нам вчера зачитали о том, что будет создаваться комиссия по замене дисциплинарного взыскания, то есть с отчисления на, скорее всего, выговор. С такой позиции вуза мы тоже абсолютно не согласны. Мы требуем, наши требования остаются неизменными, мы требуем отмены незаконного приказа. Агулам па краіне адлічылі ля 200 студэнтаў, найбольшая колькасць 53 маладзёны з БНТУ, больш за дзясятак з Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту, 6 студэнтаў з Беларускага дзяржаўнага медычнага універсітэту.
Христина Чарняўская, Белсат. Усё паводле расійскіх лякалаў. Палата прадстаўнікоў рыхтуецца прымаць закон аб замежных агентах. Гэтак будуць трактаваць недзяржаўныя арганізацыі, якія атрымліваюць фінансавую дапамогу з-за мяжы, у тым ліку для гуманітарнай дзейнасці. Вольга Старасціна падрабязней. Пакуль простыя людзі, беларусы і расійцы жывуць спакойным жыццём, улады нашых краінаў у мірны час вядуць нябачныя баі. Вораг у афіцыйных Мінску і Масквы адзін – захад. Гэта вынікае са слова ўдзельнікаў паседжання камісіі для абароны дзяржсуверэнітэту, што зладзіў Расійскі Савет Федэрацыі. Удзел у ім узяў і чалец Беларускай палаты прадстаўнікоў. Современная война, так сказать, комплексная, гибридная, собственно говоря, против России, как, собственно говоря, и против Беларуси, уже объявлена. У ворага вонкавага ёсць пасобнікі і ўнутры, лічыць беларускі палітык. Гэта не дзяржаўная арганізацыя, мэта якіх палепшыць жыццё грамадства. Через внедрение, условно говоря, зеленой экономики с блокированием развития, допустим, атомных технологий, через гендерное равенство, через ювенальную юстицию, через вот такие социальные механизмы. Экалагічныя ды іншыя грамадскія арганізацыі збіраюцца прыраўняць да замежных агентаў, што істотна абмяжуюць дзейнасць НДА. Андрей Савіных папрасіў расійцаў падзяліцца напрацоўкамі і досведам у гэтым кірунку. У суседняй краіне закон аб замежных агентах дзее ўжо 8 гадоў. За гэты час значная частка арганізацыяў спыніла сваю дзейнасць. Іншыя ж рэгулярна штрафуюць. За то, что какие-то материалы не маркированы иностранно-агентским лейблом. В чем тут проблема? В том, что закон в этой части сформулирован так, что по большому счету невозможно предугадать, что именно должно быть маркировано. Либо ты должен вообще обвешаться ярлычком «иностранный агент» с ног до головы, включая там на визитке это себе проставить, либо ты будешь ходить под дамокловым мечом очередного штрафа. Калі ўлады бачаць небяспеку ў недзяржаўных арганізацыях і замежнай дапамозе, то самыя беларусы, наадварот, выказваюць удзячнасць. Почему плохо? Я должна к этому относиться. Дают, бери, бьют, беги. Поэтому любая помощь, спасибо, кто помогает. Это же, на пользу другим людям. Поэтому я только за. Пускай ищут денежки. Раз государство не помогает, а что остается делать? Дзяржаўныя арганізацыі таксама з-за мяжы атрымліваюць дапамогу, просто гэта не афішуецца. Пацвярджаюць гэта і прадстаўнікі недзяржаўных арганізацыяў. На самом деле наши государственные органы получают на порядке больше денег, чем любые программы для гражданского общества. То есть многомиллионные проекты, финансированные Евросоюзом для улучшения различных областей деятельности нашей страны. То есть, тогда, в общем, вся наша страна иностранный агент. Няўрадавыя арганізацыі паўстаюць з ініцыятывы грамадзянаў і служаць інтарэсам грамадства. Яны не ўдзельнічаюць у палітыцы, але аказваюць уплыў на ўлады. Калі ў дэмакратычных краінах прыслухоўваюцца да меркаванняў прадстаўнікоў людзей, то ў недэмакратычных іх называюць замежнымі агентамі, ды абмяжоўваюць іх дзейнасць. Вольга Старасціна, Белсат. Больше информации на нашей сторонце belsat.eu, а таксама ў нашым тэлеграм-канале. Сёння аплікацыя Telegram часова не працавала па ўсім свеце, але калі ў вас працуе, то подписывайтеся. А цяпер запрашаю на размову дня Віталя Цыганкова з пытаннем, ці ўмяшаюцца вайскоўцы, ды ці выступяць супраць міліцэйскага карнага апарату. З вами быў Ярослаў Стешык. До сустрэчы.